Няпростая ситуация склалася сёлета на вадаёмах Віцебскай вобласці. З-за тоўстага лёду і значнай вышыні снежнага покрыва паўстала рэальная пагроза для насельнікаў вадаёмаў. Для прадухілення масавага замору рыбы эколагі абследуюць азёры. Да прафілактычных мерапрыемстваў далучаюць і мясцовых жыхароў. Як гэта адбываецца на практыцы, ведаюць нашы карэспандэнты. Не дапусціць замору рыбы. Зараз галоўны клопат эколагаў. У экстранным парадку яны прыцягваюць спецыялістаў лабараторыі аналітычнага кантролю і разам выязджаюць, каб зрабіць пробы вады. Па 3 паказчыках аналіз робяць прямо на месцы, вызначаюць тэмпературу, узровень кіслотнасці і наяўнасць кіслароду. В зимний период кислород не должен быть менее 4 миллиграмм на дециметр кубический. Сейчас, вот, например, 4,5, то есть в норме кислород. Возера Дымановскае доўгі час лічылася адным з самых небяспечных у гэтым плане. Пакуль 4 гады таму не ўзялі над ім шэфства мясцовыя жыхары. Стварылі ініцыятыўную групу, якая усур'ёз занялася выратаваннем возера. Перш-наперш запусцілі ў возера белага амура, каб пазбавіцца лішняй травы. Пастаянна выязджаюць напрыканцы зімы і робяць лункі. Порубили где-то 50 лунок. Ну и как сегодняшний результат показывает, кислород повысился. Я думаю, что в этом году мы озеро спасли от замора. И, кстати, хочу сказать, что 4 года инициативная группа работает по озеру Домановскому. Ни разу не было замору. Высячэнне лунак і майн з устанаўленнем трызняговага фільтра, у якасці якога выкарыстоўваюць трубкаватыя расліны, самы распаўсюджаны спосаб для прадухілення мору рыбы. Спецыялісты запэўніваюць, што ён самы дзейсны для нашых азёр. Систему аэрации на данном озере применять в принципе непрактично, потому что толщина воды здесь небольшая, и, соответственно, при аэрации будет увеличено количество взвешенных веществ, что будет позволять забивать жаберные крышки рыбы. То есть и представители ихтиофауны могут погибать не от кислородного голодания, а, соответственно, от мути, которая будет поднята аэратором. Сёлета сітуацыя ускладнілася і тым, што напрыканцы лютага выпала шмат снегу, пастаялі моцныя маразы. У некаторых месцах таўшчыня лёду на азёрах дасягае нават 60 сантыметраў, а гэта значыць, прыток кіслароду надзвычай абмежаваны. Як заўважылі ў абласным камітэце прыродных рэсурсаў, ужо вызначаны спіс азёр, якім пагражаюць заморныя з'явы. В настоящее время все озера обследованы, эти 40 озер. Проведен отбор проб. На 3 озерах у нас есть показатели кислорода ниже предельно допустимого. Инспекции работают в данном направлении, исполкомы в курсе, и в настоящее время местным населением проводится работа по предотвращению заморных явлений на данных озерах. І гэтую работу вядуць пастаянна. Лунак, якія робяць рыбакі, недастаткова. Таму эколагі звяртаюцца да жыхароў за дапамогай. Галоўнае зараз не ўпусціць час. Інна Кірыенкава, Леонід Табола, навіны Віцебск.